Це дороженькі. Звичайно, особисто я такі відео не записую, ніяк соромлюся. Я такий настрой, така нагода цікава випала, що вирішив записати і поділитися. Слухайте, зараз ми рихтуємося до концерту презентації романтизму по Польщі, Литві. І это ж будуть великі концерти. І окромя пісень з романтизму, рихтуємо пісні з наших інших альбомів. І ввогуле я гэты альбомы сам давно не слухаў. Ні лекавыя травы, ні дрэва жыцця, ні куфар, нават не клініка. Ось. І вырашылі ўключіць песні з гэтых альбомаў таксама. Я пачаў пераслухоўваць гэтыя песні, каб проста неяк асвяжыць у памяці, узгадаць там партыю, ўсё. І неяк мне так все гэта спадабалася, наша музыка, наши песні. Вырашыў, што мне ніколі не, зараз адназначна не сорамна за тое, што мы зрабілі, і не будзе ніколі сорамна за нашы песні, за нашу музыку, за наш гук, за тое, як мы апрацавалі народныя песні. Вось, проста хацеў гэтым з вами падзяліцца. Всім зычу добрага дню, добрага настрою, і пабачымся з усімі на жывую на канцэртах ужо хутка.